І выйшаўшы, Ісус пакрочыў ад святыні, і падышлі вучні яго, каб паказаць яму пабудову святыні. Ён жа, адказваючы, сказаў ім: «Хіба не бачыце вы гэта ўсё? Сапраўды кажу вам, не застанецца тут камяня на камяні, які б не быў зруйнаваны». А калі ён сядзеў на Аліўнай гары, прыйшлі вучні да яго патаемна і пыталіся: «Скажы, калі гэта будзе, і які знак твайго прышэсця і сканчэння веку?» І адказваючы, Ісус сказаў ім: «Глядзіце, каб хто вас не звёў, бо многія прыйдуць у імя маё, кажучы: «Я Христос», і многіх звядуць. Пачуеце вы пра войны і чуткі пра войны. Глядзіце, каб не напалохаліся, бо так павінна быць, але гэта яшчэ не канец. Падымецца народ на народ і царства на царства, і будуць голад і месцамі землятрусы. Гэта ўсё пачатак пакут. Тады будуць выдаваць вас на пакуты і забіваць вас будуць, ды будзеце вы зненавіджаны ўсімі народамі за імя маё. І тады многія згоршацца і будуць выдаваць адзін аднаго і будуць ненавідзець адзін аднаго, і паўстануць многія фальшывыя прарокі і будуць зводзіць многіх. І ад таго, што памножыцца несправядлівасць, астыне любоў у многіх. Але хто вытрывае да канца, той будзе збаўлены. І будзе прапаведавацца гэтае Евангелле валадарства па ўсім свеце на сведчанне ўсім народам, і тады прыйдзе канец. І калі ўбачыце нарэшце агіду спусташэння, якая паўстане на святым месцы, як сказана Даніэлем прарокам, хто чытае, хай разумее. Тады тыя, што ў Юдэі, хай уцякаюць у горы. І хто на даху, хай не сыходзіць, каб узяць што-небудзь з дому свайго. І хто на полі, хай не вяртаецца забраць свой плашч. Гора цяжарным і карміцелькам у тыя дні. Дык прасіце, каб вашыя ўцёкі не былі зімою ці ў суботу. Бо тады будзе вялікая пакута, якой не было ад пачатку свету аж дасюль, ды і не будзе. І калі б не былі скарочаныя тыя дні, а ніякае цела не ўратавалася б, але дзеля выбраных будуць скарочаныя тыя дні. Тады, калі б хто вам казаў: «Вось тут Христос», або «там», не верце. Паўстануць бо фальшывыя хрысты і фальшывыя прарокі і прадставяць вялікія знакі і цуды, так, каб узман увесці, калі гэта магчыма, нават выбраных. Вось я наперад вам гэта сказаў. Дык калі б вам потым сказалі: «Вось ён у пустыні», не выходзьце, «Вось ён у пакоях», не верце. Бо як маланка з'яўляецца на ўсходзе і віднеецца аж да захаду, такім будзе і прышэсце Сына Чалавечага. Дзе будзе цела, там збяруцца і арлы. А зараз па тузе тых дзён сонца зацемрыцца, і месяц не дасць святла свайго, і нябесныя зоркі падаць будуць, і сілы, што ў небе, пахіснуцца. І тады з'явіцца знак Сына Чалавечага на небе, і тады заплачуць усе плямёны зямныя, і ўбачаць Сына Чалавечага, які прыходзіць на аблоках нябесных з магутнасцю і славою вялікай. І пашле ён анёлаў сваіх з трубою гучнай, і збяруць яны выбраных яго з 4 вятроў ад краю неба аж да канца яго. Бярыце прыклад з фігавага дрэва. Калі ўжо галінка яго лагаднее і пускае лісты, вы ведаеце, што блізка лета. Так і вы, калі ўбачыце ўсё гэта, ведайце, што блізка пры дзвярах. Сапраўды кажу вам, не прыміне гэтае пакаленне, аж усё гэта станецца.
Неба і зямля сыдуць, але слова маё не праміне. Што да дня таго і хвіліны ніхто не ведае, ані анёлы нябесныя, ані сын, толькі Айцец адзін. І як у дні Ноя, так будзе і прышэсце Сына Чалавечага. Бо як у той час перад патопам елі і пілі, жаніліся і замуж аддавалі, аж да таго дня, калі Ной увайшоў у каўчэг, і не зразумелі, аж пакуль не прыйшоў патоп і не знішчыў усіх, так будзе і ў прышэсці Сына Чалавечага. Тады двое будуць на полі, аднаго возьмуць, а другога пакінуць. Дзве будуць малоць у жорнах, адну возьмуць, другую пакінуць. Дык чувайце, бо не ведаеце, у які тэрмін прыйдзе Господ ваш. А гэта ведайце, што каб гаспадар дому ведаў, а якой гадзіне злодзей мае прыйсці, пільнаваў бы і не дазволіў уламіцца ў дом свой. Таму і вы будьце гатовыя, бо ў гадзіну, якой вы не ведаеце, Сын Чалавечы прыйдзе. Хто, думаеш, з'яўляецца верным і разумным слугою, якога паставіў гаспадар над падданымі сваімі, каб ён у вызначаны час даваў ім меру пшаніцы? Дабраслаўлёны той слуга, якога, калі прыйдзе, гаспадар знойдзе за такім заняткам. Сапраўды кажу вам, што паставіць яго над усёй сваёй маёмасцю. А калі скажа ліхі слуга ў сэрцы сваім, марудзіць гаспадар мой з прышэсцем, і пачне біць таварышаў сваіх, і будзе есці і піць з п'яніцамі, то прыйдзе гаспадар яго ў дзень неспадзяваны, у гадзіну невядомую, і аддзеліць яго, ды прызначыць яго долю разам з крывадушнікамі. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў.